Паліткарэктнасць – гэта кепска, бо замінае свабодзе выказванняў і псуе мову. Нібыта няма іншых праблем, акрамя той, што хтосьці не выкарыстаў фемінітыву, а ў нейкім фільме на 5 мужчынскіх роляў, як вы падлічылі, толькі 3 жаночыя. Я хачу гаварыць так, як прызвычаюся за доўгія гады, не перашкаджайце мне. У масавай культуры і грамадскіх дыскусіях існуюць прыклады крытыкі паліткарэктнасці, якую некаторыя ўспрымаюць як нешта шкоднае. У Саус Парк паліткарэктнасць часта высмейваецца праз перабольшанні і абразы. А ў офісе галоўны герой Майкл Скотт, стараючыся быць паліткарэктным, увесь час трапляе ў камічныя сітуацыі. I didn't have anybody be an Arab. I thought that would be too explosive. No pun intended. Рэпер Том Макдональд у песні «White Boy» падняў пытанне празмернай паліткарэктнасці, якая, на яго думку, душыць свабоду слова і прымушае людзей адчуваць сябе вінаватымі за сваю ідэнтычнасць. Yeah, I'm white, but I never put your neck in no noose. And I never burnt a cross or hit my face with a hood. Яшчэ часцей крытыку паліткарэктнасці можна сустрэць у выказваннях стендап-комікаў, такіх як Рыкі Джэрвіс ці Дэйв Шапел. У СМІ і сацыяльных сетках паліткарэктнасць нярэдка звязваюць з цэнзурай. Крытыкі сцвярджаюць, што празмерная паліткарэктнасць прыводзіць да культуры адмены і страху выказваць думкі. Аднак такая крытыка ігнаруе пазітыўныя аспекты паліткарэктнасці, скіраваныя на абарону ўразлівых груп. Ідэя пра тое, што паліткарэктнасць – гэта кепска і яе трэба адмяніць, мае шэраг негатыўных наступстваў як для грамадства, так і для індывідуальнай культуры дыскусій. Вось чаму. Па-першае, гэта паглыбляе сацыяльныя канфлікты і спрыяе палярызацыі грамадства. Людзі, якія выступаюць супраць паліткарэктнасці, будуць лічыць сябе ахвярамі цэнзуры, што выкарыстоўваюць палітыкі. Гэта падрывае магчымасці канструктыўнага дыялогу паміж рознымі сацыяльнымі групамі. Напрыклад, у Еўропе і ЗША крытыка паліткарэктнасці звычайна звязаная з правымі папулісцкімі рухамі, якія выкарыстоўваюць гэты аргумент для здабыцця падтрымкі электарату. Па-другое, барацьба з паліткарэктнасцю можа адвесці ўвагу ад рэальных праблем, звязаных з няроўнасцю і дыскрымінацыяй. Напрыклад, крытыка новых нормаў у мове часта не ўлічвае, што змены ў тэрміналогіі і паўсядзённай гаворцы спрыяюць павазе да маргіналізаваных груп і роўнасці. І наадварот, легітымізацыя дыскрымінацыйнай мовы пад выглядам праўдзівасці ці свабоды слова замацоўвае іерархію і дыскрымінацыю. Таксама перакананне, што паліткарэктнасць – гэта спроба прымусіць маўчаць, можа прывесці да таго, што людзі будуць адкрыта выказваць абразлівыя і дыскрымінацыйныя ідэі. Гэта павялічыць распаўсюджанасць мовы варожасці і напружанне паміж рознымі групамі. Калі паліткарэктнасць трактуецца як негатыўная з'ява, гэта можа ўзмацніць канфлікты сярод людзей з рознымі каштоўнасцямі, зменшыць магчымасці дыялогу і знізіць гатоўнасць шукаць кампрамісы. Людзі, якія лічаць, што паліткарэктнасць абмяжоўвае свабоду выказванняў, часта ігнаруюць той факт, што сапраўдная свабода слова ўключае адказнасць за наступствы сказанага. Абсалютызацыя свабоды слова без уліку адказнасці можа прывесці да ўзмацнення негатыўных сацыяльных з'яваў. Напрыклад, прымяншэнне значэння барацьбы ўразлівых груп за свае правы, яшчэ большай ізаляцыі дыскрымінаваных груп. На самай жа справе паліткарэктнасць не абмяжоўвае свабоды выказванняў, а спрыяе роўнасці і ўзаемнай павазе. Яна ўкараняе практыкі камунікацыі, якія ўнікаюць дыскрымінацыі, абразаў і стэрэатыпізацыі. Гэта асабліва важна ў неаднародных грамадствах, дзе трэба ўлічваць адчувальнасць розных сацыяльных груп.
Даследаванні паказваюць, што паліткарэктная мова спрыяе стварэнню інклюзіўнага асяроддзя, дзе ўсе адчуваюць сябе пачутымі. Да таго ж, паліткарэктнасць дапамагае пазбегнуць выказванняў, якія могуць прынізіць ці абразіць іншых, але пры гэтым не адмаўляе магчымасці свабодна выказвацца. А выказванні, якія зневажаюць людзей на падставе іх расы, гендеру ці рэлігіі, не лічацца часткай канструктыўнага дыялогу і могуць мець прававыя наступствы. Калі выказванні шкодзяць ці абражаюць, на іх можа быць рэакцыя грамадства. І гэта не парушэнне свабоды, а натуральны механізм сацыяльнага кантролю. Крытыка ці адмова падтрымліваць пэўныя выказванні з боку грамадства частка нармальнага сацыяльнага ўзаемадзеяння. Апошняе. Паліткарэктнасць спрыяе эфектыўнай камунікацыі. Яна матывуе на пошук больш канструктыўных спосабаў выказвання і дапамагае знаходзіць словы, якія не прыніжаюць годнасць іншых людзей. Напрыклад, пераход ад абразлівых тэрмінаў да нейтральных у мовах розных краін прывёў да зніжэння напружання паміж сацыяльнымі групамі. Быць карэктнымі – гэта камунікаваць неабразліва і незневажальна для суразмоўцы. Быць паліткарэктнымі – гэта камунікаваць неабразліва і незневажальна для сацыяльных груп. Як не трапіць у пастку? Задайце сабе пытанне. Ці ўспрымаю я паліткарэктнасць як спробу навязаць мне чужыя правілы? Ці згаджаюся я з тым, што свабода слова не азначае права на абразу ці дыскрымінацыю? Ці адчуваю я раздражненне, калі мяне просяць не выкарыстоўваць некаторыя звыклыя для мяне словы, бо яны нібыта могуць кагосьці абразіць? Ці лічу я важным улічваць у сваёй камунікацыі пачуцці іншых людзей? Калі мяне крытыкуюць за недапушчальныя словы, ці разглядаю я гэта як цэнзуру? Ці лічу я, што паліткарэктнасць выключае магчымасць крытыкаваць і спрачацца? Старайцеся не прапускаць перадачу «Гендер-гэп» на Еўрарадыё. Там расказваюць пра тое, як глядзець на сучасную Беларусь праз гендерную лінзу, а не праз гендерныя стэрэатыпы.